Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. Звычайна чалавек не заўважае, як слова ўплывае на ягонае светаўспрыманне, а значыць, на паводзіны. Але гэта ведаюць палітычныя тэхнолагі таталітарных і аўтарытарных рэжымаў. Я пагартаў падручнікі грамадазнаўчых дысцыплінаў. Шмат пра што даведаўся. Крыху пра моўныя сродкі дапаможніка з гісторыі Беларусі для 10 класы. Перыяд 1917-45 гады. Аўтар Яўген Новік. Пачынае ён з таго, што патрабуе вярнуць бальшавіцкаму перавароту ў Расіі ў лістападзе 17-го году званне рэвалюцыі, больш за тое, вялікай і сацыялістычнай. Хаця такога спалучэння нават у міністэрскай праграме няма. Цікава, што азначэнне «кастрычніцкі пераварот» спачатку ўжывалі самі бальшавікі, і толькі ў адыёзным 37-м годзе уведзеная назва «Вялікая кастрычніцкая сацыялістычная рэвалюцыя». Упарта ўжываецца іншая лексіка ваяўнічага клясавага падыходу, словы «памешчыкі» і «капіталісты». Нацыянальна-дэмакратычных дзеячоў, ды створаныя імі Вялікую Беларускую раду, нацыянальна-адраджэнскія партыі Новік называе ліберальна-буржуазнымі. Прытым тэрмін «буржуазны» у кнізе не тлумачыцца, але з кантэксту вынікае, што гэта нешта кепскае. А, цытую, «беларусамі па нацыянальнасці былі сельскія жыхары і невялікая колькасць гараджан». Так Новік моўнай эквілібрыстыкай не пакідае грунту для беларускага нацыянальна-незалежніцкага руху. Таму, маўляў, разгон прышлымі бальшавікамі з'езду, дзе былі прысутныя 1872 дэлегаты з усяе Беларусі, быў не актам гвалту, а абарончым захадам. Цытую, «каб абараніць савецкую ўладу ад контррэвалюцыйных спроб яе ліквідацыі». Канец цытаты. Так моўнымі сродкамі расстаўляюцца пазнакі, хто добры і хто вораг. Цікава прасачыць за процілеглымі моўнымі ацэнкамі падобных гістарычных з'яваў. Уведзены бальшавіцкай уладай ваенны камунізм, нацыяналізацыя, харч-развёрстка, усеагульная працоўная павіннасць апісваецца пазітыўна-апраўдальна. Забіранне ў сялян лішкаў прадукцыі, захаванне заваяванняў кастрычніцкай рэвалюцыі. Але такія самыя захады, рэквізіцыі ды падобныя, нямецкай акупацыйнай улады ў 1918 годзе характарызуюцца вельмі негатыўна, жорсткі акупацыйны рэжым. Хаця і нямецкія, і бальшавіцкія канфіскацыі былі для беларускіх сялянаў роўна шкоднымі. А вось як апісваецца Іосіф Сталін. Ягоная палітыка была накіравана на тое, што індустрыя павінна базіравацца на паступовым культурным пад'ёме матэрыяльнага і культурнага ўзроўню працоўных горада і вёскі. Такі суцэльны пазітыў лягічна завяршаецца, цытата, «перамогай лініі Сталіна і яго прыхільнікаў». Так задняй датай абгрунтоўваецца цяперашняе клішэ «лінія Сталіна». Новік прызнае, у сталінскім ладзе былі і дэфармацыі. Але віртуозна, ці ўсё ж нязграбна, перакладае віну з камуністычнай дыктатуры на людзей, якія роспачна спрабавалі ёй супраціўляцца і бараніць сваё. Нельга агульна называць усіх багатых сялян людзьмі, якіх савецкая ўлада незаслужана карала, крыўдзіла. Толькі са студзеня па красавік 1930 году у БССР было зафіксавана 519 антысавецкіх кулацкіх выступленняў. Антысавецкіх і кулацкіх штампуе аўтар знішчальныя моўныя ярлыкі. Найдзіўны мы народ і дзіўная дзяржава, бо чую я ў метро па-руску ўсё аб'явы. Так спяваў светлай памяці Зміцер Сідаровіч у савецкі час, а пра які народ піша ў школьным падручніку Яўген Новік. Як толькі пачынаецца перыяд БССР, рэзка змяншаецца колькасць выразаў «беларускі народ». Яны толькі ў раздзелах пра культуру і літаратуру і з'яўляюцца хіба што ў канцы у кантэксце укладу беларускага народа ў перамогу. Затое слова «савецкі» у разы часцейшае за прыметнік «беларускі».
Паняцце так званага савецкага народу як новай гістарычнай супольнасці было сфармуляванае ад імя Хрушчова толькі ў 61 годзе, а датуль часцей ужываўся тэрмін «народы СССР». Але паводле Новіка савецкі народ – гэта сінонім беларускага народу на адпаведнай тэрыторыі. Такім няхітрым моўным інструментам здымаецца важнае пытанне. Ці мянялі цягам 20-го стагоддзя акупанты адзін другога, ці адны прыхадні былі чужыя, а другія свае, бо савецкія. Але ў дапытлівага вучня ўзнікне іншае пытанне. А як жа вызначыць ідэнтычнасць народу міжваеннай заходняй Беларусі? А гэта 4,5 мільёна чалавек, якія ніяк не былі савецкімі. Урэшце, другая ўсесветная вайна пад назваю «Вялікай айчыннай» выкладаецца цягам 8 параграфаў. У іх рассыпаныя хлуслівыя клішэ, якія павінны спалучыць у свядомасці вучняў беларускую нацыянальную сімволіку, беларускую лацінку, а ўрэшце саму беларускую мову, карацей, любую праяву беларускай культуры з гітлерызмам і фашыстоўскай акупацыяй. Настаўніку, уваходзячы ў клас, належала вітаць вучняў узнятай правай рукой з воклічам «Хайль Гітлер» або «Жыве Беларусь». І ўрэшце, немцы нават выдалі загад, каб артысты мінскага драматычнага тэатра здалі экзамен па беларускай мове, а таксама вывучылі нямецкі гімн, маршы, вершы, прысвечаныя Адольфу Гітлеру. Аказваецца, экзамен па беларускай мове ўвялі фашысты. Так цяперашняя школа выхоўвае нянавісць да беларускага. З вамі быў Вінцук Вячорка. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг.